Пачынай. Ну, пачынаем. Вітаю усіх гледачоў, слухачоў першага гікаўскага. З вами сёння вож падступны Александр Наступны і наш госць не Алексей. Алексей, павітайся. То бок не Алексей. Усім добрый дзень, раніца, вечар. Не Алексей у нас. Я буду тебе зараз прадстаўляць, а ты меня поправ, Алексей, выправі, калі штось не так. Не, Алексей, у нас адмін ружовай купіны. Гэта тэлеграм-канал пра навіны кіно, кінаіндустрыі, серыялаў і гэтак далей па-беларуску. Правільна ці неправільна? Я магу, можа, гэта адмін ці стваральнік? Мне нешта здавалася стваральнік. Маеце рацыю, стваральнік, да. Цікаві. З гэтага і пачнем. І пачнем менавіта з гэтага. Алексей, што ты хочаш нам сказаць пра свой тэлеграм-канал? Давай так. Першае, што я хочу сказаць, подписывайтеся на яго. Вось, ну куды ж без рэкламы? Ну, вядома. Я не ведаю. Тэлеграм-канал, як тэлеграм-канал. Збіраем навіны кіно, посцім, калі ёсць нейкія думкі, якія датычацца канкрэтнага фільма ці серыялу. Таксама лёгка это дадаем і карацей. Пішам, што хочам пісаць, вось і ўсё. З якога часу, як даўно ўжо існуе гэты праект? Я вам магу дакладна нават з даты сказаць. Першы пост на канале з'явіўся 12 студзеня 2020 года. То бок яму ўжо больш за 6 гадоў. А чаму рэць? Больш за 6 гадоў. Як узнікла ідэя ўвогуле стварыць гэты канал? Чаму? Колькі там чалавек зараз вядзе гэты канал? І навошта? Раскажы. Адзіны, дарэчы, тэлеграм-канал, у якога я набываў рэкламу. Не, два было. Я ў двух каналаў набываў рэкламу. Я набываў рэкламу ружовай купіны за, мне здаецца, 15 беларускіх рублёў. Я тобі пераводзіў на картку. І набываў... Штосьці прыгадваю, штосьці такое. І набываў рэкламу тупарылых карцінак, таксама тыпу рублёў за 15. Гэта 15 рублёў, здымі капялюш. Ты што? Гэта стала $5. Так, і пры гэтым я памятаю, што ў ружовай купіны на той момант ужо было, тыпу, 10 пад 1000 падпісчыкаў. Ну да. Так, на чым мы спыніліся? Мне трэба думку захопіць. Як ідэя ўзнікла? Так. Да тут, насамрэч, абсалютна нічога звышнатуральнага. Я чытаў сам па сабе, чытаў навіны пра кіно, цікавіўся кіно. Ну, я не заўжды гэта было для мяне цікава, хобі, гэтак далей. І неяк я злавіў сябе на думцы, што я шмат часу марную на тое, каб там сядзець там у твітары ці на нейкіх сайтах, каб пашукаць інфармацыю, нейкія навіны, каб пабачыць іх на ўласныя вочы, зрабіць нейкія вынікі і проста падумаць пра гэта. І ў пэўны дзень я падумаў, што а чаму б не дзяліцца гэтымі навінамі з людзьмі? Потому што я ўсё адно навіну адкрыў, я яе прачытаў, я зрабіў нейкі вынік, і я падумаў, што застаецца толькі гэта ўсё запісаць і запосціць. То бок застаецца дробязь. Ну, вось так і пашло. Зусім крышачку. А чаму тэлеграм, чаму не іншая пляцоўка? Ну, тут, мне здаецца, год стварэння. Вось якраз канец 19-го, канчатак 19-го, пачатак 20-го года, мне здаецца, такі росквіт тэлеграма, тэлеграм-каналаў. Яны з'яўляліся на абсалютна любую тэматыку, там ад кулінарных да, я не ведаю, нейкіх гульнявых, тэхналагічных ці навін. Таму неяк нават доўга не думаў. Для інстаграму вельмі важны візуал, у мяне зноў руку не было часу гэтым займацца. Вось, тик-ток яшчэ тады быў абсалютна далёкай нейкай для мяне субстанцыі. Ну, твітер, не ведаю вось нават чаму твітер, хаця, дарэчы, існуе твітер-канал купіны. Там, на жаль, праблемы ёсць з посцінгам час ад часу, але час ад часу ён працуе і дубліруе посты з асноўнага каналу. Вось. А таму тэлеграм толькі я пайшоў за трендамі, можна сказаць. То бок тэлеграм, да. Тэлеграм наше ўсё пакуль не абмежавалі.
Слушай, а у меня есть пытанне такое адразу ў лоб. Просто ружовая купіна гэта праект. Калі хочаш, гэта такое тыпу маленечкае персаналізаванае медыа пра кіно на беларускай мове. Можна нават да, і так я бы так зрабіць. сказаў, да. Чаму не асабісты блог? Чаму вось менавіта вось такі шлях? Як чалавек, які зрабіў канал не імя сябе, а імя першага гікаўскага, пытаю. Насамрэч, адказ зноўку просты. У мяне, на жаль, няма рэсурса, як маральнага, так і часавага, на пастаянны контент, каб ён быў якасны, а гэта для мяне важна, і каб ён быў цікавы людзям. То бок я, у прынцыпе, мог бы рабіць канал з рэцэнзіямі, але я не ўпэўнены, што гэта быў бы нейкі паспяховы праект, улічваючы, што там з адсутнасцю часу і адсутнасцю нейкіх магчымасцей там нават у кіно схадзіць, там выхадзіла б, не ведаю, 2 рэцэнзіі на месяц, і я ў гэтым проста не бачыў сэнсу, таму навіна, здаецца, больш лёгкі, хуткі і цікавы фармат, які адносна проста ствараць. Файна. У мяне заўсёды было пытанне. Я вельмі даўнішні такі падпісчык ружовай купіны. Я ніколі не мог зразумець, чаму ружовая купіна. Што гэта за назва? Што гэта азначае? Чаму купіны, чаму ружовыя? Ой, вось мне, дарэчы, даўно ўжо не пыталі. Вось на пачатку такія былі пытанні. Да, я магу сказаць, наконт ружовай я не ведаю. Это просто нейкі мем. Ружовы, прикольны колер, і ўсё. Падкаст у цябе таксама быў ружовы, наколькі я памятаю. Ружовая што? Падкаст. Да. Это уже все пошло от Купины. То бок першая крыніца это Купина. Это абсолютно, мне здаецца, рандомная гісторыя. Неяк я быў у вёсцы. Это было, здаецца, лета 19-го ці нават 18-го года. Я быў у вёсцы, я чытаў «Каласы па церпом тваім» Владимира Семеновича. І як гэта я нейкую рандомную сторонку открыл, и там слово «Купина». Я думаю, прикольное слово. А я его, так сталося, я его не ведал, что такое Купина. Вось я зайшоў на словник.org, знайшоў там, что это значыць, подумал, зразумела. Але неяк запомнілася, і таму, калі ствараў, я подумал, чаму не? Можна і так. Вось такая гісторыя. Дзякуй. Я да свайго сорама вось да таго моманту, як ты падключыўся і не ведаў, што такое Купіна. У мяне нават ніколі ў жыцці не было пытання таго, каб гэта загугліць. Я не ведаю. Я пабачыў гэтую назву і такі, ладно. Мне гэтага дастаткова было. Нейкі рандомны набор букв, літар. Нормально. Добра, з назвай разабраліся. Чаму пра кіно? Тут, мне здаецца, я ўжо даў такі адказ, тому што я люблю кіно. Я не ведаю, для мяне гэта лепшая форма мастацтва, самая, мне здаецца, такая выкшталцоная форма мастацтва для мяне. Таму вось так. Лёшына любімае слово выкшталцона. Я ў яго крыху іншы сэнс закладываю, таму што я выкарыстоўваю слова выкшталцоўна толькі тады, калі трэба паказаць даволі моцную іронію. Тады я скажу па-іншаму. Гэта проста найлепшая форма мастацтва, па маім меркаванні. Ідэальная форма мастацтва. Ідэальная форма мастацтва. Цудоўна. Што наконт... Адчуваецца аўторак вечар, да? Я гэта падрэжу. Слухай, у нас будзе ўсё тык-тык-тык, усё вельмі аператыўна. Просто у мяне набор пытанняў, і яны ўсе розныя, я такі, каб гэта не нейкая салянка не гучала, і я такі, трэба неяк, вось мы так, пра мастацтва, так, пра назву пагаварылі, можа мне наступнае пытанне неяк звязаць, каб яно не было
ну, абсолютна нейкая не звязаная. Ну вось, тады маё наступнае пытанне будзе такое. Калі ты ўважаеш сябе за нейкага такога знаўцу ў сферы кіно, які твой улюбёны жанр? Ох, ось я боялся, что будут пытания такого. Чому їх бояться? Жанр. Ну, я б, напевно, сказав, що драмеді. Гэта што? Ну, ось, ну, то бок драматычная камедія, то бок тое, у чым ёсць карацей, асноўная думка фільма, асноўная, не ведаю, пасыл, гэта нейкая драматычная, нейкая, можа быць, высокая, вось, а канва і форма камедыйная, вось. Што думаеш наконт перазапуска клінікі? Я нічога не думаю, тому што я не глядзеў клініку. Ён любіць драмедзі. Так, сканчаецца гэты падкаст, ідзі глядзець клініку. Добра, ты глядзеў, як я сустрэў вашу маці? Ну, гэта не сказаць, што гэта драмедзі. Зараз мяне адменяць, тому што адзіны сітком, які я глядзеў ад першай серыі да апошняй, это «Офіс». А, «Офіс». Офіс які? Пачакай, іх там два. Ёсць брытанскі, ёсць амерыканскі. Ты, напэўна, пра амерыканскі. Амерыканскі. Дарэчы, я пачынаў глядзець Я пачынаў глядзець амерыканскі. Мне нешта вось проста сам фармат такога серыялу чамусьці не зайшоў. Я потым уключыў брытанскую версію, але гэта было ўжо праз энную колькасць гадоў, і мне брытанская версія з Рікі Джервейсам больш спадабалася, але, напэўна, гэта праз тое, што мне сам Рікі Джервейс і яго творчасць, ну, падабаюцца. Але і не той серыял, і не той серыял да канца не даглядзеў, насамрэч. Магу, дарэчы, калі драмедзі падабаецца, магу параіць табе, ёсць серыял «Afterlife» называецца. Яго нават Вожык агучыў калісьці, мне здаецца, абодва сезона. 3 сезоны? Так. Ён вельмі моцны. Я ведаю, тому што я глядзеў, это, напэўна, адзін з моих самых любімых серыялаў. Вось мы просто зараз гаворым пра серыялы, а я вось не ведаю, з серыяламі мне дзіўныя стасункі. Я не так часта іх гляжу, таму што мне больш падабаецца такое цельнае кіно. Ты сеў, паглядзеў, зваліў. Я таксама з табой згодны. Я стаміўся ад серыялаў, але больш за ўсё я адстаміўся апошнім часам ад фільмаў, якія ідуць па 3 гадзіны. І калі ўзяць апошнія фільмы, калі нехта са слухачоў зараз зойдзе на канал «Ружовая купіна» і знойдзе там спіс намінантаў на брытанскую прэмію «Бафта», по-моему, неяк так яна называецца. Да. І там вы знойдзеце фільм «Бітва за бітвай», або «Одна бітва за другою», по-моему, беларускай локалізацыі. One battle after another battle. One battle after another, вось. І гэта хрень ідзе 2.40. Яна агучана, перакладзена Белмуві, агучана суполкай знічка на беларускую мову. Зусім нядаўна мы выпусцілі гэты фільм у вольны доступ. Ну, 2.40. Куды зніклі нармальныя фільмы па гадзіна 30? Ну, вось тут, напэўна, такія фундаментальнае будзе ў нас разыходжанне, таму што я люблю доўгія фільмы. Мне падабаецца іх глядзець, асабліва ў кінатэатрах. Мне вельмі спадабалася «Бітва за бітвай». Вось, на мою думку, это найлепшы фільм мінулага года. Ну, па меншай меры з тых, што я глядзеў. Голы пісталет. Гэта зусім іншы жанр, Лёша. Ты мне пісаў перад Новым годам і спытаў пра фільм года, каб запосціць у канал. Так. Я ў гэты момант я такі, я не вельмі шмат сапраўды глядзеў вось кіно, якое выходзіла за 2025 у 2025. Я ўвогуле даволі рэдка гэта раблю. І вось я для сябе вырашыў, што самае найлепшае на той момант быў «Голы пісталет». Дзякуючы табе. 90 хвілін, дарэчы, 86, калі не памыляюся.
Вось прыйшоў гэта якраз толькі дахаваў свой попкорн і дапіў сярэднюю кока-колу, фільм скончыўся. Нават не трэба выходзіць у прыбіральню. Кажуць людзі, якія Владар Пясцёркнул, рэжысёрская версія 3:40, дайце сюды, так, Яны з намі не... А чаму ты любіш доўгія фільмы? Чаму? У чым іх кайф? Іх кайф у першую чаргу у тым, наколькі шмат чаго яны могуць сказаць, калі ім сапраўды ёсць што сказаць. Я ўжо казаў, што вось мне важна, каб у фільма была нейкая ідэя, нейкая думка, каб ён быў паслядоўны зноў. І мне здаецца, што даўжыня карэлюе з эмоцыяй, якую ты адчуваеш у канцы. То бок, мне здаецца, што кароткі фільм кароткі фільм мае меншы шанец стварыць у канцы катарсіс для цябе, чым доўгі фільм. Таму што, напрыклад, тая ж бітва за бітвай, яна рыхтуе цябе там, не ведаю, 2 гадзіны і 10 хвілін, ты сидзіш у напружанні, і потым здараецца вось гэтая сцэна у канцы, дзе з дарогай. Я думаю, усе, хто глядзеў, зразумеюць адразу, што за сцэна. Вось, таму што это, калі фільм выходзіць на пік свайго напружання, і гэта, мне здаецца, не спрацавала б так круто, калі б это быў фільм на гадзіну 30, і гэта была б, я не ведаю, там 80-я хвіліна фільма. Ось мне чамусьці глядзець серыял, у якім там 20 серый па 40 хвілін, няма праблем. А вось высядзець 3 гадзіны... Таму што ты іх дазіравана глядзіш. Ты глядзіш у адзін дзень 2 серыі, у наступны дзень 3 серыі, і ён у цябе расцягвае. Ну, прычым у мяне, па-моему, няма дэфіцыту ўвагі. То бок, я не той, каб мне пастаянна трэба яшчэ скроліць нейкую стужку, я яшчэ на гэта не захварэў. Гэта я. Я магу скроліць, калі мне не вельмі цікава. Але вось бітву за бітвай, там настолькі ўсё насычана, і ты проста не можаш адарвацца. Там, ну, сам сюжэт, самі падзеі настолькі імгненныя, настолькі ўсё ідзе шчыльна, што, ну, просто ты не хочаш. Ну, я пра свае ўражанні кажу, што я просто не хацеў узяць нешта там у рукі і там адцягнуць сваю увагу, паглядзець, што мне там хто напісаў, напрыклад, так? Не. Ну, окей. Добра. Цікава. Ну да, ну мне здаецца, тут кожнаму сваё. Прычым я не хачу ні ў якім разе сказаць штосьці дрэннае пра кіно, якое ідзе гадзіну 30. Мне не ведаю, што вось я вельмі люблю фільм «Малыш» Чарлі Чапліна 28-го года, ён ідзе 50 хвілін, але гэта шэдэўр, ну, гэта шэдэўр, якому, можна сказаць, няма роўных. Ну, то бок, тут яшчэ важна, мне здаецца, важна, як, ну, не ведаю, дэталі. Д'ябал крыецца ў дэталях. Ты стваральнік. Не я? Блин, ну так, я буду до цябе казаць Александр наступны, а да ружовай купіны не Алексей. Не Алексей. Ты сказаў, што ты стваральнік. А так это значыць, ты канал не вядзеш. Ну, скажем так, я пэўны час вёў канал, і ёсць моманты, калі я вяду канал, да і, у прынцыпе, я бы і зараз сказаў, што я яго вяду. Таму што тое, што я пошчу не ўсе посты, не значыць, што я яго не вяду. Ну, вось я хацеў гэта ўдакладніць, што ж там увогуле у вас. Я ж не ведаю кухню, нічога. Для мне ружовая купіна, гэта заўсёды быў канал, дзе ты такі зайшоў, так, цікава, што там адбываецца? Ага, намінанты на Оскар. Нахер я гэта глядзець не буду, дайце мне што-небудзь для тупых. Так, што у нас там далей выходзіць? Вось, свайго роду, хто не ведае, ну, ружовую купіну можна выкарыстоўваць і так. Каб адфільтраваць тое, што ты не хочаш глядзець, бо звычайна на Оскар тыя фільмы ідуць, якія ідуць на Оскар, мне ніколі не падабаліся. Звычайна. Паглядзі «Анору». Не глядзеў «Анору». Не глядзеў, і трэба, я мяркую, што «Анору» трэба глядзець усё ж такі ў арыгінале. Вядома, толькі там. Ну вось. Ну вось. Але, тыпу, табе, які б у цябе ўзровень ангельскай мовы не быў, табе хопіць яго. Там якраз, мне здаецца, фільм вось ён пра гэта. Ну,
Таму што там частка дыялогаў напісана па-армянску, але армянскай мовы ты не ведаеш. Але ты па агульнаму вайбу ты выкупаеш, што ён кажа. Ну ці субтытры таксама. Ой, мне нору наши сябры раілі, ну мне жонцы раілі такія на 14 лютае. На 14 лютага такі ой, такі фільм паглядзіце, ты романтычны, глядзіце, ну. А я нешта не хочу глядзець на нору. Просто не хочу. Адцягваю гэта. Можа быць, калі-небудзь пагляджу. Ну, это такая, не сказаць, што гэта самы найлепшы фільм у жыцці, але, ну, агулам ён нармальна просто цябе забаўляе. У мяне сазрэла пытанне. Вось мы тут кажам пра агучку, пра сабы. Вось агучка ці сабы? Што ты падтрымліваеш? Сабы. Тут Сабы? только сабы. Да. Я агучку абсолютно не люблю. Буду шчырым. Я не ведаю, можа зараз мяне ўсе адменяць, хто толькі можа, але скажу крамолу. Я скажу крамолу для беларускамоўнага сегмента, але і беларуская агучка таксама не люблю. І ну няма такога, каб я паглядзеў праект толькі праз тое, што яго беларуская агучка. Ну гэта нармальны падыход, я уважаю. Гэта ну нармальны спажывецкі падыход. Просто справа ў тым, што для мяне агучка, дубляж, неважна што, гэта сервіс. Гэта тое, што просто дапамагае фільму лакалізацыі, тому каб не ведаю, большасць людзей там яго паглядзела, груба кажучы. Але ніколі, на мою думку, агучка не павінна стаяць вышэй за сам фільм. Таму што ёсць, я часта сустракаю такі падыход, што тыпу вось там такі-то фільм пераклалі там на беларускую мову, трэба глядзець. Ну але гэты фільм мяне ніколі б не зацікавіў, я б ніколі не паглядзеў яго за ўсё жыццё, таму што мне не цікавы гэты фільм. І толькі праз наяўнасць агучкі, не ведаю, я б, напэўна, і не стаў глядзець. Загаловак падкаста «Ружовая купіна супраць беларускай агучкі». Ой, файна будзе. Файна, гэта трэба будзе зрабіць. Не, я цалкам... Беларуская агучка не трэба. Гэта будзе файна. Давайте так, любая агучка не трэба. Агучкі працаваць на завод усе. Слухай, усё адно шаір хутка ўсіх заменіць, і сабы будзе пісаць, і дадаваць, і агучваць ён будзе па-беларуску хутчэй за ўсё не, але... Усе пойдзем, на паперць. Вось. Гэта нармальны падыход. Я, без праблем, калі ласка. Я таксама не гляджу ўсё, што выходзіць там нават у сабах ці ў агуцы, бо, я не вельмі люблю сабы. Асабліва, калі ты, бляха, стомлены, табе яшчэ чытаць, адным вокам чытаеш, другое вока ў цябе як у краба. Ведаеце, як у краба вочы? Яны ж могуць на 360 незалежна адно ад другога. Адно ад аднаго. Вось. І вось таксама у мяне бывае такі расінхрон, асабліва калі там сабы вось, ведаеце, там 3 радкі, 2 радкі. Я такі, боже мой, я не паспяваю, я ж, у мяне ж толькі, я стары чалавек, дайце адпачнуць. Вось выключна праз такое. А так, я з вялікім задавальненнем паглядзеў Yellowstone. Навошта ты сабы чытаеш? Што? Каб разумець, што кажуць. Я не ўсё магу... не ўсё я на англійскую. Ты глядзі толькі тады, калі ты не разумееш, што кажуць. І ўсё, гэта цалкам вырашае праблему. Ты глядзіш на кіно, калі нешта не разумееш, уніз. Потым зноў на кіно, і ўсё, гэта вырашае праблему. Значыць, я шмат чаго не разумею, што магу сказаць. Так нямецкія сабы сабе ставь, ці нямецкую... Хаця ладно, ты ж... Я з англійскай нармальна, вось. Просто што, бывае, што на слых я не ўспрымаю. Вось, напрыклад, Yellowstone, я усе 5 сезонаў... Бывае. Усе 5 сезонаў я праглядзеў з субтітрамі, прычым з англійскімі. З англійскімі субтітрамі я глядзеў, серыял на англійскай з англійскімі субтітрамі, таму што я тупа на слых, я хацеў англійскую крыху падцягнуць, але я не мог, я бывала просто не разумеў, для мяне это гучала што?
вынь хер з роту, типу, вось просто такое. І такіх момантаў з англійскай, да я нават і нямецкую, калі штосьці гляджу, таксама бывае на слых, просто не ўспрымаеш. Па-першае, я не знаходжуся настолькі ў англамоўным асяроддзі, каб я лавіў там кожнае, ведаеце, адценне, там, хто там як кажа. Гэта не так проста, так гэта не працуе. Таму так, я бывала ўключаю, і просто каб трэніравацца, там, гэта слова у нас можа вымаўляцца так, а гэта так, гэта далей, гэта далей. Таму так, Yellowstone я прачытаў амаль цалкам. Серыял ачмурэнны. Просто. Я вось яго плавалі, чамусьці мяне нешта тады спыніла. Там вельмі класны каст, каларытны. За імі цікава глядзець. Там вось серыял менавіта на такім вось каларыце. Для мяне трымаецца. Калі б там быў нехта іншы, мне падаецца, што можа быць, і спрымалася зусім інакш. Ну так. У гэтым годзе ж выходзіць спін-офф маршалы, Yellowstone маршалы. Што за маршалы? Так што... я шчыра кажучы, не так шмат ведаю пра гэты праект, але спін-офф і сюжэтна, наколькі я бачыў, так толькі па нейкіх крупінках, ёсць постэр, ёсць, не ведаю, карацей, загугліце, таму што, на жаль, я ў гэтай тэме і ў Yellowstone, і ў спін-оффе я толькі адзінае, што чуў, што выходзіць спін-офф. Цікава будзе паглядзець. Здаецца, дарэчы, вельмі хутка, амаль на наступным тыдні, штосьці такое. Дзе ўзяць час? У мяне вось такі вось, хто глядзіць відэаверсію, я паказваю, вось такі вось спіс на прагляд. Так што, калі-небудзь мы... А ўжо даўным-давно Херзен на гэтыя спісы забіў. У мяне у нататніку ёсць бясконцая нататка з кнігамі і коміксамі, якія я хачу прачытаць. Яна вось літаральна, я яе веду дзесьці з года 17-го, і вось з 17-го года яна павялічваецца. Як вы думаеце, колькі я адтуль прачытаў? Нуль, вы толькі хацеў сказаць. Я зразумеў, што гэта ўсё, яно кіравана толькі вось тваім вось нейкім вось гэтым пачуццём, калі табе гэта трэба ў гэтай жа момант. Вось ты сидзіш такі, тыпу, хачу перачытаць Наруто. Адкрываеш там Бэткейв і чытаеш Наруто. Вось, але калі ты вырашыў такі, трэба будзе пераглядзець Наруто, перачытаць Наруто ці пераглядзець Наруто, там, на выходных усё, забей, ты ніколі ў жыцці гэтага не ўбачыш. Назаві, такое пытанне будзе. Як часта ты глядзіш фільмы, бо ведаеш, сёння кожны калі у нас гэта самае шаі паўсюль можа быць кінакрытыкам. Колькі ты сам, як часта ты глядзіш кіно, серыялы? Да, бо нам вельмі часта пішуць наконт таго, што мы, не гуляючы, напрыклад, у відэагульні, нешта размаўляем пра відэагульні. Але ў відэагульні не гуляем. Які сидзі прайшоў 98 гадзін. Не, Алексей, табе пытанне. Як часта ты крытыкуеш кіно? Вось давай, мы цябе пакрытыкуем. Расказвай, наколькі ты прошараны. Я вельмі стараюся глядзець хаця б на выходных. То бок, падчас там будняў не атрымліваецца часцей за ўсё, то бок гэта, мне здаецца, рэдкі выпадак, толькі калі ты там у кіно ідзеш, а так на выходных, да. То бок, я б сказаў, 1-2 фільмы на тыдзень. На жаль, зараз. Але ў сваім прайме, гэта не ведаю, можа, ён прыйшоўся год на 21-22, я там глядзеў па 40 фільмаў на месяц. Ого! Гэта ты беспрацоўны быў, напэўна, так? Так. У мяне такі ёсць невялічкі бзік на статыстыку. Я сябе недзе запісваў, што у мяне 1 месяц, зараз нават скажу, я адкрыю, ліпень 22-го года 50 фільмаў за месяц.
Вось. Ну, да, это быў мой найлепшы час. Зараз, да, на жаль, менш, але стараюся там усе галоўныя навінкі ці там нейкія гучныя фільмы не прапускаць. Ну, файна. Ну, ўсё адно, это ты- больш за мяне. Ты вось калі будуеш спіскі таго, што паглядзець, ты просто глядзіш тое, што умоўна патрапляе ў тваё інфаполе, пра што ты пішаш у ружовай купіне, ці ты сапраўды будуеш спісак тыпу на паглядзець потым. Ой, на жаль, спісы працавалі раней таксама. Вось у той час, пра які я толькі што расказваў. Зараз, да, хутчэй за ўсё это, я не ведаю, там пабачыў, што нейкі фільм выйшаў у лічбе, значит, все, можна ўключыць яго на тэлеку і паглядзець. Вось зараз неяк так атрымліваецца. Хаця, вось не так даўно у мяне нешта дзёрнула, я паглядзеў усяго Тіма Бёртона. Ну, тыпу, ўзяў, просто сеў з першага да вось апошняга на дадзены момант фільм і паглядзеў. Ну, там гэта заняло, канешне, не ведаю, месяцы 3, але вось. Я так з Леслі Нільсоном рабіў. Але мушу прызнаць, самыя першыя фільм мы, ці самыя першыя мы не праглядзелі. На жаль. Ну, ты маеш на ўвазе хутчэй за ўсё камедыі Леслі Нільсона, а не ўсе Не, фільмы. усе фільмы. То бок тое, што ён у драмах Так. граў, тое, што Так. гэта складана. Так. То бок Леслі Нільсон не толькі ў голым пісталеце, хаця мне здаецца, ён вось у нашай прасторы менавіта праз гэта і знакаміты. Аэраплан, Аэраплан. ці самалёт, я не памятаю, як оно там лакалізавана. Таксама даволі файная кінапарода. Файная штука. Дарэчы, Я веду людзей, які называюць найлепшай камедыяй усіх часоў гэты фільм. Так што... Ну, ён так што сапраўды класны. Тыпу, яго можна зараз неіранічна включыць і пры гэтым з яго нармальна так пакекаць. Просто некаторыя фільмы Леслі Нільсона састарыліся даволі кепска, там, тыпу, несправядліва асуджаны. Ці які там 8-й элемент, ці 7-й элемент ён называўся, пра інапланецян. А ёсць, напрыклад, вельмі жахлівае кіно з Леслі Нільсонам, якое, ну вось просто, тут, мне здаецца, гэта трэцяя частка, з інапланецянамі, якая была. Там, дзе Леслі Нільсон быў прэзідэнтам. Так. Ось. Файна. Дарэчы, найлепшы фільм усіх часоў. 3, 2, 1. Не, Алексей. Жыццё чароўнае 97-го года, Роберто Беніні, рэжысёр. О, жухна. Як балюча. Яно ў мяне на касеце было. І гэты фільм мне зламаў псіхіку, мне здаецца, у дзяцінстве. Я яго паглядзеў, калі мне было год 9-10. А пра што там фільм, бо я першы раз чую. Вось, мне здаецца, это найлепшы прыклад драмедзі, але гэта такая драмедзі, якая ў канцы цябе так прышыбае. Пра вельмі пазітыўнага італьянца, які трапляе ў канцлагер. Ён не габрэем быў? Мне здавалася, ён габрэем быў. Так. Ну, просто што падзеі ў Італіі адбываліся. Капец, і ты глядзеў гэта, калі табе было 9? Так, яно ў мяне было на касеце. І там же ніяк не... Там, ну, тыпу, вось можа зараз врубіць вокладку. Хутчэй за ўсё, гэта будзе вокладка, там мужик з дзяўчынай цалуецца, і хлопец сядзіць на ровары. Вось. І, ну, не сказаць жа увогуле, оно ж не выглядае ніяк, ну, дэпрэсіўна, ці не выглядае як тое, пра што ты будзеш вельмі моцна рыдаць. Так, это правда. Да. Мой боже. Ну, вось гэта воклад. А ты сачыш неяк, вось, калі... Я просто ведаю, што ты 100% сачыш, таму што тады, калі выходзіць Оскар, ці Залаты глобус, ці нешта такое, калі вы пішаце гэта ў канал вынікі, я іх просто рэпошчу ў першы гікаўскі, таму што я вельмі не хацеў бы глядзець Оскар у жывым эфіры. Вось, ты глядзіш вось гэта намінантнае кіно, якое вось патрапляе на буйныя кінапрэміі, вось, для таго, каб разумець, што адбываецца?
Ну, шчыра кажучы, я у адрозненне ад Лёшы я не магу прапусціць яго. Вось, не ведаю, мне важна паглядзець усё, і прычым перад Оскарам. Вось якраз роўненька вось паспець, каб я ўсе 10, хаця б усе 10 з тых, што намінаваныя на найлепшы фільм, у мяне былі прагледжаны. Вось. Як у цябе стаўленне да номінантаў? Сёлетніх? Давай, я скажу бэкграунд, чаму я пытаю гэта. Я не магу глядзець фільмы, якія намінаваны на Оскар, яны для мяне задужа... Ну, я, карацей, я задужа тупенькі для такіх фільмаў, я іх не разумею, і мне што-небудзь было вось такое, для плебса, ведаеце, ось, для дурных. І што ты думаеш на гэты конт, на конт намінантаў? То бок, ну, фільмы, якія намінуюцца на Оскар, яны вартыя таго, ці гэта ўсё ж такі, як сказаў Александр наступны, оверхайп? Мне здаецца, што зараз, ну, не ведаю, апошнія 3-4, можа, нават 5 прэмій, вялікі тренд назіраецца на тое, што як мага больш даступных фільмаў для, ну, як бы для масавага гледача. Вось, таму што вось такіх вось аўтарскім Оскар быў, мне здаецца, ну, даволі даўно. Вось, напэўна, не ведаю, «Зямля качэўнікаў», у якім 21 годзе гэта была прэмія ковідная, вось перамагла. Вось гэта такое, вось, такое канцэнтраванае аўтарскае кіно. Вось, а далей, ну, мне здаецца, плюс-мінус усе праекты глядацкія і да. А ў гэтым годзе, Формула-1 намінаваная на Оскар. Сапраўды, бітва за лепшы фільм. Бітва за бітву, гэта іншая прэмія, прабачце. Вось, што там... не ведаю, тыя ж грешнікі, це таксама даволі, гэта блокбастер, ну там прыбраць некаторыя таксама вось аўтарскія элементы, ну гэта блокбастер, такі звычайны, можа нават са штампамі, але блокбастер. А можаш мне патлумачыць, навошта нам столькі варыянтаў кінапрэмій? Ну, тут это ўжо, мне здаецца, так склалася гістарычна. Ну, нормально, так сам адказ. Ну, да, ну, я для сябе за самыя аўтарытэтныя лічу вось Оскар як самы аўтарытэтны, потым Глобус, Бафта. Ну, і для мяне яшчэ заўсёды цікава, што там у Канах і ў Венецыі. Вось. А астатнія, ну, люди хочуць весяліцца, хочуць ладзіць імпрэзы з чырвонымі дарожкамі, хочуць выпіваць шмат шампанскага, курыць шмат цыгарэт. Так што, ну што тут зробіш? Хто мы такія, каб ім у гэтым перашкаджаць? Ты глядзеў моладзевыя камедыі раней? Ну, так. Ну, это «Американский пирог», «Проект X» і гэтак далей, і гэтак далей. Так, я іх глядзеў. Blue Mountain State серыял, вось таксама, вось. Карманная кіска. Так. Куды яны ўсе зніклі? Лёшы, падкажыце мне так іх бракуе на сённяшні момант. Я бы так з такім бы задавальненнем бы паддэградаваў бы пару вечароў пад іх, але хочацца чагосьці незаезжанага і новага. Не, Алексей, што стала з моладзевымі камедыямі? Мы ўсе саскуфіліся, ці што? Не, я думаю, што прычына не ў гэтым. Проста прычына ў тым, што у цяперашніх умовах і ў цяперашнім грамадстве, якое яно ёсць зараз, такія фільмы, ну, па-першае, ніхто б не захацеў у іх укладваць грошы, ніякія буйныя студыі. А па-іншае, яны, мне здаецца, ўжо сапраўды не так запатрабаваныя. Вось. І мне галівудская цэнзура таксама зможа, там не дасць выпусціць еўратрып, ён бы не выйшаў зараз, па меншай меры, такім, якім ён быў тады. Вось. Калі гэта нейкая, не ведаю, незалежная студыя, то так. Але ці мы звярнем увагу на фільм незалежнай студыі з бюджэтам у 4 чизбургеры? Прыклад незалежнай студыі Iron Lung. Это железная лёгкая, ці неяк так яно называецца. Робіцца
Ой, боже мой, блогерам. Дай бог памяць. Ось так я падрыхтаваўся. Я просто літаральна учора глядзеў трэйлер Пьюди... Не Пьюди. Ну, карацей, хто хоча, той загуглі. Блогер на ютубе адзін з такіх, ну, буйных. Ён такі, я буду рабіць кіно. У якога зборы былі, да, я зразумеў. Гэта, я не ўзгадаю яго імя, але ён сабраў за тыдзень 30 лямаў в кінотэатрах США. Там яшчэ іншая гісторыя цікавая. Блін, я хочу знайсці креатора. Дайце мне секунду. Так, гэтага блогера. Філіп Дрінкер, бла-бла-бла. Я літаральна учора быў на ягоным канале на ютубе. Боже мой. Гэта незалежнае кіно. Што ён зрабіў пасля таго, як ён зняў гэтае кіно? Ён просто сваіх падпісчыкаў папрасіў такі: а давайте вы самі прасунеце гэты фільм у сваіх лакальных кінотэатрах. І падпісчыкі паслухаліся і пачалі пісаць у свае лакальныя кінотэатры, што гэй, вось ёсць такая незалежная стужка, давайте, типу, вы, ну, вам все легально, усе правы дадуць, а вы просто себе покажете, а мы прыйдзем вам грошкі прынесем. І гэты фільм на сённяшні момант паказваецца вось нават у Польшчы. Раскуплена ўсё, яшчэ кавалачак жыцця казаў таксама яшчэ адзін канал пра кіно і серыялы, але там больш, я так разумею, не, ну, відэафармат, а не тэкставы. Хаця і тэкставы таксама ёсць. Дзяўчына робіць. Так, є вельмі класний тикток-канал. Я на його підписаний, і я, здається, гляджу амаль кожне відео, яке виходить. Коли мені потрапляється, я прям до кінця гляджу. Ну, вось, так, файна. Ну так, вельмі класны канал. Вось, і вось такі вось чынам, вось незалежнае кіно, яно пайшло, ну, ўжо ў кінотэатр, у масы. Яшчэ адзін прыклад, ужо з майго ўласнага досведу, ёсць Джей Дэдзі, такі, не Пі-Діді, не трэба, Джей Дэдзі. Таксама ютуб-блогер. Ну, рылсы там записывать, тиктоки, неважно. Ён пачынаў як креатор вельмі таких трэшовых відэа на ютубе. Гэта цяжка пісаць, гэта трэба просто паглядзець. Загугліце Джей Дэдзі, вы зразумееце, што яго за жанр. І з цягам часу ён нарабіў гэтых скетчаў, столькі, што іх ужо можна было ў нейкую такую фабулу агарнуць, агульную. Што ён зрабіў? Ён са сваіх уласных грошаў падкапіў і, наколькі я разумею, не збіраў, па-моему, фундацыю ніякую не браў. І зняў, сфільмаваў, давайте сказаць правильно, сфільмаваў 40-хвілінны фільм. Па сутнасці, кароткі метр, ці, ну, штосьці крыху даўжэй за кароткі метр, але гэта яго першая такая вялікая праца з сабой у галоўнай ролі. І там вот фінальныя тытры вельмі цікавыя ідуць, тыпу каст, і толькі ягоны імя паўсюль на ўсе ролі, гукапрацоўка, рэжысура, сцэнарый, ўсё просто ён. Ну, яшчэ там кагосьці там узгаду сваіх знаёмых сяброў, хто яму дапамагаў, але ў асноўным толькі ён. І што ён зрабіў? Ён зняў па сутнасці такі цалкам незалежны вялікі доўгі скетч вакол усіх сваіх трэшовых відосаў, то бок там ён узяў усіх герояў са сваіх трэшовых відосаў і запхнуў іх у такую пятніцу 13, дзе там маньячына ходзіць усіх рэжа. І каб адбіць свае грошы, ён такі: а давайте зробім наступнае. Я на YouTube выкладу зацэнзураваную версію, каб YouTube, ну, прапусціў, нічога там не забаніў. А для сваіх падпісчыкаў, ну, ці то тых, хто хоча паглядзець анкат версію, то вось вам спасылачка, і вы там за 9,99 можаце паглядзець гэтую вось версію. Не цэнзураваную. Ну, вось такім чынам ён збірае бабкі, па-першае, і па-другое, у яго яшчэ у ЗША у яго выйшла прапхнуць паказ гэтай 40-хвіліннай кароткаметражкі у некаторых штатах у кінотэатрах. Хлопец, па-моему, ну, это круто. Калі не памыляюся, ён сам навучаўся на відэа
відэарэжысёра, відэарэжысёра, на відэографа, штосьці такого. Факультэт тыпу відэаграфіі. Вось. То бок чувак трошкі умее і ведае. Ну вось такое вось. Мне здаецца, што вось гэтыя прыклады, якія вось ты прывёў, гэта выдатны паказчык таго, што аўдыторыі падабаецца кінаівенты, скажем так. То бок гэта нейкі такі злом чацвёртай сцяны невялікі, які адбываецца. І мне здаецца, што вось праз гэтыя фільмы і сабралі столькі, сколькі сабралі, і былі паспяховымі, ну, лакальна, як мінімум. Вось. Таму што, мне здаецца, і той жа Опенгеймер не сабраў бы столькі, сколькі ён сабраў, калі б не Барбенгеймер, які быў у 23-м годзе. Таму што, ну, Нолан звычайна шмат не збірае, калі гэта не Цёмны рыцар. Ну, так што Опенгеймер павінен і Крыстофер Нолан павінен вельмі вялікі дзякуй сказаць студыям Universal і Warner Bros., якія вырашылі прыкалоцца і зрабіць івент з Барбенгеймерам. І мне здаецца, такі тренд ён будзе працягвацца у нас вось у снежні, ужо кажуць, Doomsday. В один дзень Дюна 3 і Мсціўцы Doomsday выходзяць. Так што я думаю, што івенты ў кіно яшчэ мы будзем бачыць. Мы з табой зараз павінны наконт гэтага паразмаўляць, таму што я люблю коміксы, а ты любіш кінакоміксы. Ты ўсё пра іх посціш. Што ты думаеш наконт вось зараз перазапуска Марвел? Што ты чакаеш ад Doomsday? Шчыра кажучы, я чакаю шмат чаго. Я чакаю, што гэта будзе класны фільм. Пры ўсім гэтым я разумею, што гэта будзе проста, там будзе настолькі шмат фан-сервісу, што чалавеку, які далёкі ад усяго гэтага, ён прыйдзе ў фільм і літаральна нічога не зразумее. Ну, то бок, ніводнага персанажа, ніводную, не веду, адсылку, там это ўсё будзе міма. Гэта я. Гэта робіцца... Это я так гляжу марвелаўскае, бо я такі... Хто гэтыя людзі? Што мне? Але проста справа ў тым, што Doomsday, у яго ёсць чыт-код у выглядзе Людзей Ікс. І я ўпэўнены, што ў промо-кампаніі яны ўжо ёсць, але я ўпэўнены, што менавіта на іх будзе вялікі акцэнт, што вось, тыпу, апошняя глава ў гісторыі Людзей Ікс тых самых, з Патрыкам Стюартам, з Іэном Маккелленом. Яшчэ нас здымаюць просто, мне здаецца. Это тое ж самае, як гэтае. Хью Джекман сыходзіў з ролі Расамахі. Колькі год ён сыходзіў, колькі год ён здымаў апошні фільм пра Расамаху. І я хачу нагадаць, 2 гады таму выйшаў Дэдпул з Расамахай. Тады, калі ўжо ён афіцыяльна сышоў з кінасусвета Марвел. То бок, усё вельмі неадназначна. Ну да. Але вось я так чытаў у інтэрнэтах, што вось там нейкія інсайдеры пішуць, што, па-першае, акрамя таго, што там фан-сервіса будзе гара, ну, давайте, у прынцыпе, ну, калі у вас галоўны антаганіст фільма это Роберт Даўні-малодшы, які 20 фільмаў запар іграў Жалезнага чалавека, а цяпер ён вяртаецца антаганістам, гэта ўжо такі вялікая замашка на фан-сервіс. Я вось чытаў якія-небудзь коміксы пра доктара Дума. Ёсць там, напрыклад, доктар Дум 18-го года, які вось пра... Гэта даволі сціслая, скарочаная гісторыя доктара Дума. Доктар Дум сам па сабе, ён вельмі моцна падобны да Жалезнага чалавека. То бок яны з ім, яны абодва тэхнічныя геніі, яны абодва, ну, адзінае, што доктар Дум валодае магіяй, але ён вельмі моцна разумны, ён адзін з самых наймацнейшых магаў на планеце, ён кіруе краіну, он же по факту прэзідэнт Латверыі, ну, не прэзідэнт, ён хутчэй дыктатар Латверыі, які самавыбраўся. Вось, і мне здаецца, што якраз такі гэта даволі моцнае патрапленне будзе
наконт таго, што гэта будзе Даўні-младшы, таму што гэта ж ён же літаральна будзе граць тую ж самую роль, якую ён граў у жалезным чалавеке, але яна будзе просто тыпу антаганічная да гэтага, але жарты, міміка, ўсё вось гэта яно будзе максімальна падобна. Да, я згодны. Вось, і акрамя Роберта Даўні-малодшага, вось я там не скончыў думку, што вось я чытаў, што многія інсайдеры кажуць, што і сюжэтна фільм будзе, ну, нармальным, то бок гэта будзе не проста набор фан-сервіса, а гэта будзе цікавая гісторыя. І мне здаецца, што калі вось так адбыўся такой вось сімбіёз цікавай гісторыі і фан-сервіса, ну тады гэта фільм на 2 мільярды. Я памятаю просто фантастычную чацвёрку, якая як бы даволі блізка, ну, нармальна, конечно, не 2 мільярды, але яна таксама нармальна сабрала, і усе кажуць, што гэта, ну вось, на коне, вось урэшце рэшт перазапуск адбыўся ў Marvel, але гэта такі слабы гэта перазапуск узроўню нават не таго, што здымалі ў часы, там не тое, што першыя аркі, ну вось гэта прыблізна тое ж самае, як другі фільм пра доктара Стрэнджа. Для мяне. Ну да, вось... ну да, я магу пагадзіцца. Тут просто мне здаецца справа ў тым, што ну, я не хочу зноў пакрыўдзіць аматараў першай экранізацыі, ну, другой, грубо кажучы, але першай паспяховай экранізацыі вось з Крысам Эвансам і астатнімі. Ну, так-то і гэтая экранізацыя, яна была не вау. Ну, гэта былі даволі... Ну, я не хочу сказаць слабыя фільмы, але былі сярэднія фільмы. Ну, вот бок таксама ўзроўню нейкай другой фазы, нейкага доктара Стрэнджа. І тут выходзіць рэбут, які таксама такога ж узроўню. Ну, то бок я не быў асабліва здзіўлены, калі паглядзеў, таму што, ну, шмат і не чакаў. Ну, можа так. Хаця, я разумею, што многія любяць старую чацвёрку, але мне здаецца, таксама ностальгія іграе важную ролю. Ёсць. Яна просто выходзіла тады, калі я ўжо не быў дзіцёнкам, і тыпу, яна ж выходзіла на DVD. Вось, і для мяне, канешне, гэта было больш расчараванне, нібыта, потому што я пра фантастычную чацвёрку ведаў пра серыял 93-го, здаецца, ён году, які яшчэ яго паказвалі на Fox Kids калісьці ў свой момант, ці на Jetixе. Кароче, не факт, магу гэта не мець рацыю, на якім дакладна канале, але яго дакладна паказвалі па тэлевізіі. І для мяне вось тая старая фантастычная чацвёрка, гэта было вельмі балюша. Гэтая фантастычная чацвёрка, якая выйшла, яна была вельмі балючая, таму што, ну, тыпу жанчына, якая нараджае дзіця ў космасе, і чувак ляціць, яены муж ляціць у чорную дзірку, каб з'явілася гравітацыя, каб яна нарадзіла. Кароче, гэта вельмі кепска, як па мне. Просто жах нейкі. Вот. Ну так, хаця пры гэтым, ну, у ім вось у новай фантастычнай чацвёрцы ёсць некалькі удалых момантаў, на мою думку. Ну, то бок, не ведаю, у яго... Па-першае, ён выдатна зроблены тэхнічна. Мне здаецца, што з апошніх фільмаў Marvel ён найбольш прыгожа выглядае, найбольш... Там не так заўважны CGI, як у нейкіх жахлівых прыкладах, тыпу там «Чорнай удавы». Я думаю, гэтая сцэна замемілася там у канцоўцы, дзе персанаж Флоренс П'ю нешта там робіць, ладзіць нейкі выбух, і там бачна зялёнка там. Вось. А тут, па-першае, тэхнічна класна, саундтрэк класны, ну і Галактус. Ну, гэта адназначна лепш, чым вось гэтая хмара, якая была ў фільме 2007 года. Ну, яго ладно, окей, я, можа, просто хейтер. Мне просто не спадабалася кіно. Яно просто для мяне сюжэтна не моцнае, разумееш, у яго, тыпу, вось хук, які яны даюць, ён нармальны, але вось потым у фільме ідзе таймскіп, які вельмі моцна збівае тэмп, потым прылетае Галактус,
ён літаральна 2 хвіліны ён просто настолькі моцны, што яго немагчыма перамагчы, а пасля гэтага яго перамагаюць прыблізна за 1,5 хвіліны. І вось уся фінальная бойка ідзе 10-1,5 хвіліны. Мяне адчуванне, што вы вось дагэтуль злілі грошы на бюджэт на сцэну, дзе яна наражала дзіця ў космосе і на чорную дзірку, а вось на гэтага на Галактуса хапіла вось крыху. Ну так, можа быць. Блін, вось я не ведаю, яшчэ такі момант, які мне на яго указалі, і я потым думаю, блін, сапраўды. Але у гэтым фільме вось так, не ведаю, чырвонай лініі праходзіць вось гэты біблейскі матыў, таму што вось гэтае дзіця, якое нараджаецца у каго? У Сьюзан Шторм і у Містера Фантастика. Яно так падаецца, і ў прынцыпе гісторыя так сфармавана, што, Біблія. Вось. І потым я глядзеў ужо сцэны з думкай пра тое, што вось гэта проста адна вялікая біблейская адсылка. Я думаю, вось так. Ладно, окей. Я просто не фанат библейских отсылок. Мне здаецца, что это такое самое танное, что можно зрабіць. Тебе не падабаецца кіно Рыдлі Скотта? Одна вялікая библейская отсылка просто. Любое, просто вы зараз возьми любое кино, любое. Цалкам любое кіно, вось «Чужие» возьмите, выхаваны волками. Просто рандомную серую воткніце адразу. Просто у плане, калі вось гэтым яшчэ, не ведаю, рабіць гэта як фішкай, і не ведаю, карацей. Вось мне здаецца, праз гэта і памёрла былы кінасусед DC Зака Снайдера. Таму што Зак Снайдер, это, мне здаецца, у свеце кінематографа галоўны фанат біблейскіх адсылак, таму што ён іх робіць дзе трэба, дзе не трэба, і проста ў лоб кідае. Там гэта было ў 300 спартанцах, гэта было ва ўсіх фільмах DC-шных, што ён рабіў. Што там яшчэ? Про Соу. І у Снайдер Каце гэта таксама было. Да. Карацей, такія справы. Які самы кепскі прыклад фільмаў Марвел за апошні час для цябе? Чалавек муравей Квантаманія. Мне здаецца, гэта прадапошняя фаза. Гаўно. Это прадапошняя фаза з Кангам. Да. Мне просто... не ведаю, можа, у меня такое трошки перадузятае стаўленне да фільму Марвел. Па-першае, я іх так не ацэньваю, як звычайнае кіно, якое я там гляджу. Я тут трошачки пагаджаюся з Мартинам Скорсезе. І да, это сапраўды атракцыён трошачки, да. І таму мне амаль усе фільмы Марвел падабаюцца, але вось «Чалавек-муравей Квантаманія», «Чалавек-муравей і аса Квантаманія». Вось гэта не квантаманія, гэта наркаманія, таму што я не ведаю, хто гэта напісаў, хто гэта прыдумаў, хто гэта зацвердзіў, хто вось прачытаў сцэнарый такі, да, мы гэта выпускаем у кіно. Таму што я не ведаю, гэта сюжэт там як у філернай серыі серыяла на Disney, который выходзіць у 2008 годзе, не ведаю, аж было просто дадай вады. Вось штосьці такое. Я не ведаю, мне ўся гэтая ветка, я ўсё, што глядзеў вось у арке, дзе быў Кангзавы ўнік, усё, што спрабаваў глядзець, я ўсё дропнуў. Таму што, гэта немагчыма. Для мяне просто нават не гэта... Окей, я не глядзеў «Чалавека-мураша», я глядзеў «Вечных». Вось гэта просто срака беспрабудная. Ты глядзіш, і ты не разумееш, там не тое, куды сышоў бюджэт, ты не разумееш, а які сэнс таго, што вы знялі, тыпу, жах, канешне. Тут я вось не пагаджуся, мне «Вечныя» прыйшліся даспадобы. Не ведаю, таму што, можа, я таксама не шмат чакаў ад яго глядзеў, і ўспрымаў яго не ў канве кінасусвета Марвел, а як такі асобны фільм. І ён, в прынцыпе, такім і стаў, таму што, я так разумею, «Вечных» мы больш ніколі не пабачым у кінасусвеце. Так же, як і ў коміксах, все нормально. Да. Вось, карацей, да. Такія. Лёха, у тебе, здаецца, пытанне. А які найгоршы фільм
ну, па-за сусветам Марвел увогуле. Які я глядзеў. Ну так. Ой. У мяне ёсць адзін фільм, якому мне стаіць ацэнка 1, і гэта сапраўды адзіны фільм сярод тых, што я паглядзеў. Ну, па меншай меры сярод тых, што ў мяне там адзначаны. Зараз я шукаю хуценька назву, тому што я нават сцёр з памяці гэтую назву. Я памятаю, што там у фільме быў Саша Барон Коэн. Да. Гэта камедыя, якая называецца «Браты з Грымсбі». 2016 год. Нешта мяне ўштырыла паглядзець камедыю. Думаю, ну што, нормально. Ну, калі нават яна дрэнная, ну нічога страшнага. Ну, там вечар пагляджу, нічога. Гэта быў першы фільм, які мне хацелся дропнуць праз 30 хвілін. У меня такое ёсць правіла для сябе, па меншай меры для сябе, што я ніколі не дропаю кіно. Я павінен даглядзець нават, калі мне не падабаецца. Я яго дагляджу. Але тут мне хацелася дропнуць, але я даглядзеў і пашкадаваў, што не дропнуў. Таму што гэта, па-першае, настолькі не смешна. То бок, я люблю абсалютна любыя камедыі. Чорныя, не чорныя, жартуйце пра што хочаце. Але гэты фільм, гэта не смешна ад слова зусім. Я не ведаю. Толькі, ну, даруйце за такі выраз, можа, трошки не паліткарэктны, але толькі дэгенерату такое можа спадабацца. Я не ведаю, як гэта можна глядзець. Слухай, на IMDb 6,2. Не самая то і дрэнная ацэнка, я табе скажу. Я не ведаю. Там вось ёсць адна сцэна са слоном, якую у мяне бывае, што так у памяці ўсплывае. І я вельмі шкадую у гэты час і думаю, боже, чаму я вось у гэты момант себе не выкала вочы. Спадзяюся, там прыблізна такая ж сцэна, як была ў Эс Вентуры, калі ён у другім фільме Насарога вылазіў. Да, прыкладна такая, толькі з усімі падрабязнасцямі, скажем так. О, трэба паглядзець. Мне здаецца, што я ж ці то мы хацелі паглядзець гэты фільм. Ці ты хацеў яго агучыць? Не, такое дакладненне, ну, штосьці вельмі падобнае. Тыпу, мне падаецца, мы ці то пачыналі, то таксама кінулі. Ці быў у нас дзесьці, мы не дайшлі да яго. Ну, я ўспомню некаторыя моманты. Так, там пра суперагентаў, як за ўсё. У мяне яшчэ засталася пытанне, але трэба крыху назад павернуцца па тэме. Зорныя войны. Что ты думаешь наконт того, что мы уже поразмаўлялі про Marvel, и как бы Marvel гэта частка Disney, потому хочу спытаць про Зорныя войны. Ці сачыш ты за тым, что зараз адбываецца? Яны там змянілі главу кіраўніцу Лукасфілма, і зараз прыйшоў іншы чалавек, які, я не памятаю, як яго клічуць, але прыйшоў чалавек, які з большым піетэтам ставіўся да Зорных войнаў, і гэта быў чалавек, які распрацаваў серыял «Андор», гэта быў чалавек, які меў дачыненне да Star Wars Rogue One, які лічыцца адным з самых найлепшых фільмаў новай трылогіі. Што думаеш на гэты конт? Так, ну, гэта гаворка ідзе пра Дэйва Філоні. І так. Тут, да, трошки, мне здаецца, ён перш за ўсё, ну, як у мяне успамінаецца за серыял, боже мой, «Вайна клонаў». Вось, мультсерыял. «Вайна клонаў», так. Вось, «Мандалорац» гэта яго таксама дзіця, як яе, «Асока», вось это ўсё. Я думаю, што ўсё залежыць ад фільма «Мандалорац і Гроху». Калі гэты фільм праваліцца, то я боюся, што і Дэйв Філоні доўга не пасядзіць на гэтай пасадзе. Вось, таму што, ну, груба кажучы, чалавек адказны за «Мандалорца», чалавек адказны за ўсю гэтую пост-эпізодную тэму. І калі першы фільм за колькі, калі выйшаў 9 эпізод, у 19-м годзе ці ў 18-м? Даўно. Ну, карацей, за вельмі доўгі час першы фільм у сусвеце Star Wars, калі ён праваліцца, а пакуль, шчыра скажу, няма ніякіх прычын, чаму б яму не праваліцца. Таму што промо-кампанія, па меншай меры, у яго жудасная. Ну, таму што, я не ведаю, мне здаецца, ну, калі ў цябе выходзіць фільм... Про «Зорныя войны».
Да, выходзіць фільм пра зорныя войны, гэта падзея заўжды. Нават калі 9-й эпізод выхадзіў, ці 8-й, который ўжо там засіралі моцна. Гэта ўсё адно была падзея. А зараз пра Мандалорца і Грогу, мне здаецца, не гаворыць абсалютна ніхто. Гэта просто фільм, якога, можна сказаць, не існуе, хаця ён выходзіць ужо вось у канцы вясны. Алло? Всё, я тут. Алло. Так, ты скончыў на фразе ён выходзіць, а калі выходзіць? У канцы вясны. Таму я вельмі жадаю, каб вось поспех Мандалорца серыяльнага ён працягнуўся ў кіно, і, ў прынцыпе, я жадаю зорным войнам доўгага і шчаслівага жыцця, але не ведаю, у мяне чамусьці нейкія недобрыя прачуванні наконт Мандалорца і Грогу. Вось, такі мой адказ. Понятия не маю, про что вы только что размаўлялі паўгадзіны. Это настолькі далёка. Я да гэтага ўсяго стаўлюся вельмі проста. Усё, што выходзіць у кіно па зорных войнах, адразу не. Вось просто не. Серыялы таксама не цалкам. Я не глядзеў Андор, я паглядзеў 2 серыі, мне на той момант спадабалася больш-менш. Кажуць, класны серый. Трэба было, каб ён выходзіў, і тады только просто выйшло 2 серыі. Я просто не стаў глядзець яго у ангоінге, а думаў, што я дачакаюся, калі ён выйдзе, і дагляджу цалкам, і так не даглядзеў. Вось, але пасля Андора, чесна кажучы, я і не чуў, каб нешта выходзіла такое, на што б мне трэба было звярнуць увагу. Я чесна паглядзеў 1,5 сезоны Мандалорца, вось, і цалкам зразумеў, што гэта не маё. Кароче, па зорных войнах толькі коміксы, і ўсё, больш нічога не засталося, больш-менш нормально. Прычым коміксы, як тыя, што выходзяць, зараз ёсць некалькі коміксаў, якія выходзяць ад Марвела па зорных войнах, якія больш-менш нармальна, іх можна пачытаць. Але вось коміксы тыя, якія старыя ад Dark Horse, вось там куды не тыкні, там шэдэўр. Вось і там дакладна тыя самыя зорныя войны, якія ты больш за ўсё хочаш атрымаць. Ну так. Хаця вось Мандалорец мне спадабаўся. Вось першыя 2 сезоны, 3 менш, 3 так трошки планку опусціў, але вось першыя 2 сезоны класныя. На маю думку, я зноўку не хачу ні на кого ўплываць, але ось асабіста мне было прикольненько. Ось вярнуцца па-першае, адначасова атмасферу Star Wars, але гэта ўсё яшчэ прыпраўлена такім вэстэрнавым матывам. Карацей, было прикольно. Добра. Ну вы задроты. Понятия не маю. Не глядзеў. Слухайте, трэба мне просто паглядзець зорныя войны ад пачатку до конца. І тады я думаю, што мне і Мандалорец, і Андор стане цікавым. Хочаш, мы з табой можам паглядзець разам, вось праз рэстрым включым і паглядзім з табой на Патрыёне. Давай. Чаму не? Можам паспрабаваць просто. Тут можна зрабіць, можна кіраваць відэа разам. Вось, ты сможаш спыняць, і я смогу спыняць. Гэта цікавы эксперыенс. У мяне яшчэ такога не было. Будзе нам анонсік на Patreon, таму подписывайтесь, заносіце грошыкі. Я буду задаваць. Ці ёсць у ружовай купіны магчымасць падтрымаць яе як-небудзь? Акрамя донатам на картку табе па ЕРПу. Можна ў тэлеграме праз гэты бот Трибьют. Ён падключаны, паведамленняў замацаваных. Калі ласка, калі ёсць жаданне, это да нашых слухачоў, данатце на квіткі ў кіно. На квіткі ў кіно. Ось, нават не на піва, на квіткі ў кіно. Бачыце, які ў нас. Гэта афіцыйная версія. Цалкам зразумела. У мяне ёсць одно пытаннечка. Як ты ставішся да згенерванага нейрасеткамі контенту, там відосікі, музычка і, вядома, выкарыстанне ўсяго гэтага ў кіно? Адказ адназначны, а адмоўна катэгарычна. Ты бачыў, што робіць Вео?
Гэта, по-моему, ад Гугла. Я нядаўна пабачыў дзесьці ці то твіт, ці што, як Брэд Піт з Томом... Ой, хацеў сказаць Томом Хардзі. З Томом Крузам біліся там на нейкім шматпавярховіку. І я то скажу, што, выглядала гэта цалкам добра. Было, по-моему, бачна, што гэта ўсё ж такі, намаляванае, але намалявана вельмі крута. Крута намалявана. Намалявана круто, але... Тут просто што але? Прыцягвай, што але? Да. Я промаўчу. І ўсе маўчаць, але што? Я просто уже 100 разоў. Гэта вось, як казаў Озі Осборн, за выкананне песень пад фанеру трэба плаціць гэтымі ксеракопіямі грошай. Так. Прыблізна тое ж самае, я думаю, глядзі, калі вось для мяне вось дзе размежаванне. Калі нейрасеткі выкарыстоўваюць дызайнеры і стваральнікі VFX для стварэння VFX, калі ў цябе ў пайплайн дадалася яшчэ і нейрасетка, і ты, дзякуючы нейрасетцы, я не ведаю, выбухі у Cinema 4D не павінен рабіць, а можаш рабіць гэта праз Kling AI, то гэта больш-менш добра. Гэта паскарае працу чалавеку, гэта меней гемароя і гэтак далей. Я да гэтага стаўлюся больш-менш пазітыўна. Але вось уся гэтая гісторыя з тым, што кожны зможа рабіць кіно, вось сядзеш, создаш сабе персонажа, пачнеш генераваць чувакі, гэта вось, зусім не так працуе. Для таго, каб ствараць кіно, просто, па-першае, трэба, разумець нешта ў кіно. Трэба разумець, як працуе драматургія, трэба разумець, трэба ўмець здымаць. Нават калі у цябе будзе нейрасетка, якая будзе штучна ствараць кадр. Пакуль ты не прыдумаеш напаўненне гэтага кадра і гэтак далей. Ён будзе пусты і бессэнсоўны. Ён можа выглядаць, напрыклад, калі ты там умоўна возьмеш гэтых генеруеш праз Midjourney, потым пойдзеш у Kling, гэта ажывіш, і у цябе будзе больш-менш кіношны відарыс, усё роўна, акрамя вось гэтай вокладкі, у ім нічога не будзе. Таму што кіно гэта нашмат больш фактараў. Я прабамбіўся, прабачце. Да. І нават той вось урывак, про які вось ты казаў, з Томом Крузом і Брэдам Пітам. Па-першае, нейрасетка ніколі б гэты ўрывак не стварыла вось у такім выглядзе, якім стварыла, калі б не існавала 500 фільмаў «Місіі невыканальнай» з Томом Крузам тым жа, дзе ён падобныя сцэны робіць на тых жа паверхах дамоў і ці там дзе заўгодна. То бок, ШАІ ніколі не будзе першай крыніцай контенту. Вось. І мне здаецца, гэта самае важнае. І таму я лічу, што у творчасці на ШАІ павінна быць забарона. То бок, у тэхнічных момантах, да, я тут не спрачаюся, калі гэта дапаможа, я не ведаю, чувакам, якія займаюцца спецэфектамі тымі жа, рабіць адно і тое ж не за дзень, а за 2 хвіліны, это круто. Это толькі вітаецца, мне здаецца, это класна. Але калі аўтар, у якога, я не ведаю, пытанне праблема чыстага ліста, і ён на яго глядзіць, і першая яго думка запытаю-ка я ў чата GPT, куды мне рухаць мой сюжэт, то гэта ўжо не творчасць, і гэта я не ведаю, што... Гэта гаўно, я буду шчыры. У мяне просто ёсць такая забава, я люблю пісаць. Мне па прышпілу, я пішу расповеды маленечкі, у мяне там ёсць нешта накшталт кнігі, у мяне ёсць напісаны раман, і гэтак далей. Я там апошнія 1,5 гады сур'ёзна ўзняўся ў тое, што як пісаць, як тэхнічна гэта робіцца, як грунт, які таго, каб ствараць мастацкі тэкст. І ты ні за што ў жыцці ні з ніякім чатам GPT кнігу не напішаш. Гэта проста зноў-такі не так працуе. Ён вельмі клёва дапамагае табе прапрацоўваць сцэны, напрыклад. Калі ты не ведаеш, як нешта працуе, там у мяне было такое, што мне трэба было, я пісаў сцэну допыту, і я не меў увогуле ніякага разумення, як сцэна допыту адбывалася ў Парыжу.
Я нічога не ведаю ні пра Парыж, ні пра паліцыю у Парыжы, не тое, як увогуле працуе французская паліцыя, як у іх праходзяць допыты. Вось, сабраць інфармацыю, каб у цябе была нейкая фактура, так, зрабіць мастацкі тэкст, каб яго было цікава чытаць, не. Ну так. Ну так. Зноў-такі трое людзей сабраліся пахуесосіць Раунд. нейрасет. Раунд. Так, бліц я ніякі не падрыхтаваў, соры, я просто задам пытанне. Фільмы, якія ты параеш паглядзець нашым слухачам, вось, прям абавязкова, блядь, трэба. Так, ну... Фільмы, якія не дададуць сабе ў спіс і не паглядзяць. Класіка. Давайте я не буду шмат пра іх казаць, я просто назову, напэўна, вось одну камедыю, одну драму і один мультфільм, якія я лічу найлепшымі і якія я раю кожнаму, каго сустракаю. Давай. Карацей, усё паўсюль адразу. Гэта бэнгер апошняга часу. Няхай гэта будзе мульцік Клаус. І давайте гэта будзе Кролік Джорджа. Джоджо? Які пра... Кролік Джорджа, который пра... Фашистаў. Да. Вось. Ну, давайте так. Ну, файна. Файны выбар. Дзякуй. Так, я пачынаў. Александр, наступны скончвай. Добра, дзякуй вялікі за тое, што паслухалі. Мы класічна, мы нават пратрымаліся амаль 2 гадзіны. Я нас гэтым віншую. Лёш, вялікі, Лёш, вялікі дзякуй за тое, што да нас даў. Вельмі прышпільна было ўрэшце рэшт зразумець, хто стаіць за ружовай купінай. І усялякае такое. Слухай, у мяне напрыканцы, і я вось павінен ужо развітвацца, я у цябе не спытаў. Я калісьці твой падкаст слухаў. Тебе быў ружовы падкаст, а чаму ён больш не выходзіць? Гэта быў ці што падкаст пра навіны кіно, які можна было, ён, мне здаецца, он выходзіў... Это, мне здаецца, было ўжо трошки больш з аналітыкай. Это было трошки больш такое рэцэнзійнае, аглядавае. Вось. Так, вось. Усё опіраецца ў час. На жаль. І я вельмі хачу это ўсё аднавіць, і я спадзяюся, што прыйдзе вось гэты светлы дзень, калі гэта ўсё вернецца. Я не буду абяцаць, але я спадзяюся, што это будзе. Вось так. Калі што, у цябе ёсць знаёмыя, якія цябе падтрымаюць. Таму Дзякуй. Вядома. Дзякуй за тое, што паслухалі. Лайк, шэр, патрыён, заносьце грошы яшчэ раз. Ці што спасылачкі на ружовую купіну ўнізе, магчымасць падтрымаць, я не ведаю, ці можна заставіць спасылку на бот, але ці што заставлю спасылку на допіс. Так што дасылаюць спасылку на трыб'ют. Дзякуй.